Святлана Тихановская у Киеве. Микола Статкевич жорстка адказаў Марыі Калеснікавай. У красавіку ў параўнанні з сакавіком сярэдні заробак знізіўся. На Белсаце самыя важныя і цікавыя падзеі панядзелка. Я, Олег Залеўскі, вітаю спадарства. І калі вам бяспечна, загадзя прашу абдарыць нашу трансляцыю лайкам, каб болей людзей пабачылі навіны па-беларуску і без цэнзуры. Наведала Чарнобыльскую АЭС і сустрэлася з міністрам замежных справаў Украіны Андрэем Сібігам. Дэлегацыя беларускіх дэмакратычных сілаў на чале са Святланай Тихановскай распачала першы афіцыйны візіт у Кіеў. А ўжо заўтра адбудзецца сустрэча з прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зяленскім. З месца падзеяў наш калега, намеснік галоўнай рэдактаркі Белсату Сергей Пеляса. Сергею, што там адбываецца? Так, блин, Сергей не в связи. Нету, они меня скидывают. Тут, Сергей, мы уже не скидываем, мы уже тебя слухаем. А, он не в студии. Что? Он не в студии сидит. Я понимаю, что не в студии. Позвони Ященке, тады может. Добре, Сергей пакуль не разабраўся. Калегі, зараз я думаю, што неўзабаве мы выйдзем на сувязь, а пакуль што пра тое, як візіт у Кіеў прадстаўнікоў дэмакратычнай супольнасці Беларусі адбываецца на фоне беспрэцэдэнтнай ваеннай эскалацыі ў нашым рэгіёне. Расейцы інтэнсіўна абстрэльваюць Кіеў і іншыя гарады. Гараць жылыя дамы, гінуць цывільныя. Тым часам украінскія ўлады і ваенныя пагражаюць Лукашэнку адплатай за саўдзел у вайне. Сёння з'явіліся чарговыя доказы гэтага. Працягне Зміцер Смак. Ратавальнікі з сабакамі шукаюць параненых і загінулых сярод руінаў шматкватэрных дамоў. Расійская атака на Кіеў, якую называюць адной з самых моцных за ўсю вайну, адбылася напярэдадні візіту беларускай дэлегацыі. Але пра тое, што небяспека з неба захоўваецца, перыядычна нагадваюць сірэны і горкі пагару на вуліцах. Месцамі Кіеў цяпер больш нагадвае прыфрантавы Купенск, руіны жылых дамоў, гандлёвых цэнтраў, музеяў. Пасля святкавання 9 траўня расійскія атакі на ўкраінскую сталіцу не спыняюцца ўжо другі тыдзень. Мясцовыя жыхары не хаваюць слёзаў на пахаваннях забітых дзяцей. Ми не просто хотіли жити. Тым часам Міністэрства замежных справаў Расіі пракаментавала візіт Тихановскай у Кіеў. З'едліва і з пагрозаю. Мабыць, спяшалася паглядзець арэшнік у цвеце. Замест палітычнага турызму ёй бы ў Старабельск з'ездзіць, паглядзець, чым заканчваюцца для краінаў эксперыменты са зменай рэжымаў. Старабельск – гэта пра інтэрнат на акупаванай расейцамі тэрыторыі, у які паводле версіі Масквы трапілі ўкраінскія дроны, але ніякіх доказаў гэтаму на пасяджэнні Рады бяспекі ААН Крэмль не даў. А вось арэшнік – гэта пра балістычныя ракеты, што Масква выкарыстоўвала ў апошніх абстрэлах Украіны. Гэта пацвярджаюць абодва бакі. Але ўдзельнічаў і трэці, настойваюць украінцы. Маніторынгавыя каналы зафіксавалі, што расійскія дроны, якія атакавалі Кіеў, заходзілі праз беларускую тэрыторыю. Дагэтуль прэзідэнт Украіны неаднаразова пагражаў Лукашэнку наступствамі за такі суўдзел у вайне. Той адказаў на ядравых вучэннях. Будем мы втянуты в войну, в том числе, если это будет против Украины, только в одном случае, если они совершат против нас агрессию. Але ў маштабах вялікай вайны цяжка вызначыць дастатковы трыгер такой агрэсіі. Напрыклад, украінскія вайскоўцы казалі, што расплата для рэжыму Беларусі будзе ўжо зададзена расійскім дронам «Калідор». І вось цяпер, калі гэты «Калідор» ізноў быў адчынены, эксперты разважаюць пра магчымыя варыянты адказу. Мы можем сбивать их в небе Республики Беларусь без оглядки на последствия, где они сбиваются, куда они падают, на какие пашни, на какие сельхозпредприятия, какие, не знаю, даже над Мозырем сбить, над Мозыревским НПЗ. Плевать. Можно? Можно. Или, как вариант, Украина может разрешить себе полный пролет над небом Республики Беларусь наших беспилотников в сторону Российской Федерации. Без атаки, под, не знаю, условно, там, по каким-то предприятиям, то же самое Дворец независимости. Нет.
Просто исключительно как транзитная зона. Але перад гэтым крокам, упэўнены эксперт, будзе яшчэ адмысловая дыпламатычная заява. Напярэдадні Лукашенко папярэдзіў і Эммануэль Макрон. У тэлефоннай размове французскі прэзідэнт нагадаў суразмоўцу, чым можа скончыцца такая гульня са зброяй. Путін можа у нейкі момант, асабліва калі будуць няўдачы ў яго на фронте, ударыць ці па Ўкраіне, ці нават па адной з краін НАТО ядравай зброяй. Так што гэта натуральна напружвае еўрапейскіх лідараў. Яшчэ я адзначыў, што Францыя – гэта ядравая дзяржава. Эксперты адзначаюць, што любыя дыпламатычныя намаганні Менску, у тым ліку спробы зняць санкцыі, могуць імгненна сапсаваць маскоўскія хаўруснікі. Нядаўнюю атакаю на Міністэрства замежных справаў Украіны расейцы наглядна прадэманстравалі стаўленне да перамоваў. Зміцер Смак, Белсат. І вось на такім фоне адбываецца першы афіцыйны візіт лідаркі дэмакратычных сілаў Беларусі Святланы Ціханаўскай у Кіеў, а за дэлегацыяй беларускай ва ўкраіне сочыць мой калега, намеснік галоўнай рэдактаркі Белсату Сергей Пеляса, які цяпер з намі знаходзіцца на відэазгучэнні з Кіева. Сергей, ну цяпер атрымаецца, распавядзі, што адбываецца і што адбывалася сёння. Добрый вечер. Так, Олесь, мы находимся теперь на Софийской площади, в центре Киева. За мною Министерство замежных справ Украины, где недавно скончились перамовы прадстаўніцы лідаркі Вольной Беларуси, старшыні Объединенного переходного кабинета Светланы Тихановской и министра замежных справ Украины спадара Сибиги. Тут же, побач Софийской площади, находится стена памяти полеглых оборонцаў Украины. І гэту сцену таксама наведалі Светлана Тихановская і міністр Сібіга. Сёння дзень пачаўся з таго, што кіраўніца АПК наведала першым пунктам сваёй праграмы візіту, наведала магілы беларускіх добраахвотнікаў, загінулых ва ўкраіне. Гэта была магіла Марыі Зайцевай, першай адзінай жанчыны беларускай, якая загінула за Украіну, і да беларускага добраахвотніка з пазыўным Мінск, якога прозвішча не называецца. Затым беларуская дэлегацыя на чале са Тихановскаю наведала Чарнобыльскую АЭС. Таксама нам паказалі, як выглядае саркафаг пад аркай, то бок цяпер пад над чацвёртым рэактарам, які выбухнуў больш 40 год назад, ёсць першы саркафаг, а над ім яшчэ адзін саркафаг арка. Яна спусцілі проста в святая святых. Туды вось да старога саркафага мы яго ўбачылі. На ўласныя вочы таксама мы наведалі горад Припять. І в горадзе Припять мы сустрэліся, і Светлана Тихановская паразмаўляла з вельмі цікавай асобай. Гэта была Наталья Алініченка, цяперашняя супрацоўніца Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі, і яна была супрацоўніцай яе тады, калі яна выбухнула. Яна жыла ў Припяці да 86 года і распавяла нам, як выглядала жыццё тады і цяпер, і як савецкая ўлада сваімі безадказнымі дзеяннямі знішчыла гэты цудоўны горад і знішчыла жыцці тысячаў, сотняў тысячаў і, магчыма, мільёнаў людзей. І там же па свежых слядах я запытаў Светлану Тихановскую аб яе ўражаннях першых, і проста насупраць Дома культуры і энергетык, вядомага будынку, з усіх фільмаў, з усіх здымкаў, з усіх камп'ютэрных гульняў, Светлана Тихановская падзялілася сваімі ўражаннямі ад першых гадзінаў візіту ва Ўкраіну. Прапаную паслухаць. Што можа аб'ядноўваць вось гэтыя дзве бяды, гэта тое, што такое ніколі зноў проста не павінна паўтарыцца. Ні вайна, ні агрэсія супраць Украіны, ні катастрофа на ядзернай электрастанцыі. І тое, што, напрыклад, мы былі на электрастанцыі і вось гэтай арку ўжо ў гады вайны шахедамі бамбілі, ну гэта яшчэ магло вызваць адну катастрофу. То бок усё неяк палітычна, безадказнасць. Так, вось, ну, гэта істотна таксама таму, што варта памятаць пра тое, што Светлана Тихановская таксама пацярпела ад Чарнобыльскай аварыі ў пэўным сэнсе, але з іншага боку Чарнобыльская аварыя вызначыла жыццё Тихановскай. Яна, як жыхарка Міхачевічаў, яна гадавалася на Палесі, удзельнічала ў праграмах абмену аздараўлення беларускіх дзяцей і выехала ў Ірландыю, дзе, між іншага, навучылася англійскай мове,
і потым гэта вызначыла пэўным сэнсе лёс. Таму вось такі парадаксальны вынік чарнобыльскай катастрофы. І вось цяпер Светлана Тихановская праз 40 год пасля трагедыі наведала месца гэтай трагедыі Чорнобыльскай АЭС. Сёння в другой палове дня адбыліся першыя сур'ёзныя палітычныя перамовы. Завтра будзе іх працяг. Беларуская дэлегацыя на чале з кіраўніцай АПК наведала Міністэрства замежных спраў, якое вы бачыце, дарэчы, за мной, і правяла даволі працяглыя, больш чым гадзінныя перамовы з міністрам Сібігам. І па выніках гэтых перамоваў адбылася прэсавая канферэнцыя, на якой спачатку выступілі спадарня Тихановская і спадар Сібіга, і пасля гэтага яны адказалі на пытанні. І вось на маё пытанне адказаў спадар-міністр Сібіга. Я запытаў пра тое прыкладна, як звязанае абвастрэнне рыторыкі кіраўніцтва Украіны в сувязі з патэнцыйнымі пагрозамі з Беларусі і візіт Светланы Тихановскай. Прапаную паслухаць, што мне адказаў кіраўнік украінскай дыпламатыі. Я взагалі вважаю, що Україна зараз виграє час для Європи, для Центральної Азії, для Білорусі. Нашою стійкістю і героїзмом, і, безумовно, наша стійкість і героїзм не може бути виправданням для безкінечної війни, але це факт. Від того, як закінчиться ця війна, російська агресія, в тому числі залежить розвиток країн регіону, передусім безпековий розвиток. Тому, безумовно, Україна готова відігравати свою геополітичну роль. Є практичні виміри цієї ролі, і ми сьогодні кілька з них обговорили. Спецтрибунал. Так, ну вось вы бачыце, спадар Сібіга, між іншага, узгадаў спецтрибунал, тому што, давайте нагадаем, беларускія дэмакратычныя сілы, в першую чаргу Павел Латушка са сваёй камандай, яны ўжо працяглы час збіраюць доказы суудзелу Лукашэнкі і чыноўнікаў ягоных у злачынствах агрэсіі, у злачынствах супраць Украіны. І на гэтай падставе цяпер ствараецца новы трыбунал, звязаны з гэтымі злачынствамі. Між іншага, гэтая тэма закраналася падчас размоваў. Канешне, закраналіся шэраг іншых пытанняў. І заўтра будзе працяг афіцыйнай праграмы. Заўтра мы спадзяемся, што адбудзецца сустрэча Светланы Тихановскай з прэзідэнтам Украіны Владимиром Зеленскім падчас міжнароднага саміту гарадоў і рэгіёнаў. Алесь? Так, Сергей, дзякуй вялікі за гэты дэтальны расповед пра дзень першы візіта Светланы Тихановскай, гістарычнага візіта першага ва ўкраіну. Ну і, шановнае спадарства, мы працягнем гэтую размову ў тым ліку з удзелам Сергея Пелясы літаральна адразу пасля навінаў, так што заставайцеся з намі, а пакуль да іншых тэмаў. Хоць і тут пра вайну, у Беларусі зноў упаў беспілотнік. Паводле інфармацыі тэлеграм-каналу «Віцебская вясна», здарэнне адбылося яшчэ 23 траўня каля вёскі Янава Сенніцкага раёну. Пры падзенні дрон пашкодзіў лінію электраперадачы. А з кепкі беспілотніка забралі сілавікі, а мясцовым жыхарам забаранілі распавядаць пра здарэнне. Афіцыйных каментароў ад уладаў няма. Раней з'явілася інфармацыя пра падзенне дрона ў Глыбоцкім раёне. Там здарэнне адбылося 17 траўня. Не любой цаною. Былы палітвязень Мікола Статкевіч раскрытыкаваў ідэю зняцця санкцыяў у абмен на вызваленне палітвязняў. Такім чынам ён адказаў на словы Марыі Калеснікавай пра неабходнасць размаўляць з Лукашэнкам дзеля вызвалення людзей. Некаму галоўнае, што на волі, ды калі яшчэ за мяжою, то ўвогуле супер. Я сваё адсядзеў, цяпер хай іншыя. А для некага, хто знаходзіў сэнс у сваім зняволенні, як у працягу барацьбы за свабоду краіны, справядліва мяркуючы, што рэжым нясе страты праз ягонае зняволенне, стаць сродкам фінансавання рэжыму, супраць якога ён змагаўся, і паняволенне сваёй краіны, якую ён хацеў вызваліць, невыносная думка. Ён ужо прынёс сваю ахвяру, здзейсніў свой подзвіг, а ператварэнне ў аб'ект здзелкі і продаж як скота на базары, як нявольніка на рынку, абясцэньвае ягоны подзвіг. Так, вызваленне, але не любой цаною. Не абясцэньвайце людскія пакуты, стойкасць і мужнасць найлепшых, не забірайце будучыню ў мільёнаў. Цікавая навіна з Чэхіі. Там затрымалі мітрапаліта расійскай праваслаўнай царквы Іларыёна.
У ягоным аўтамабілі паліцыя выявіла 4 кантэйнеры з, цытата, рэчывам белага колеру. Інцыдэнт адбыўся ў Карлавых Варах, дзе паліцыя спыніла і абшукала аўтамабіль, у якім ехаў мітрапаліт разам з аператарам. Сам Іларыён адмаўляе датычнасць да забароненых рэчываў і называе здарэнне правакацыяй. Таксама мітрапаліт заявіў, што затрыманню папярэднічалі пагрозы ў ягоны бок і ціск на праваслаўную суполку ў Карлавых Варах. З 2022 па 2024 гады мітрапаліт Іларыён быў кіраўніком Будапештска-вугорскай епархіі. На фоне абвінавачанняў у дамаганнях да царкоўнага служкі сінод РПЦ зняў яго з пасады і скіраваў на служэнне ў царкве ў Карлавых Варах. Чэшскія і вугорскія СМІ паведамлялі пра сувязі Іларыёна з расійскімі спецслужбамі. Летась вугорскі журналіст апублікаваў відэа, дзе Іларыён страляе ў ціры, як сцвярджае аўтар, месца дзеяння галоўны будынак ФСБ у Маскве. І вяртаемся да падзеяў у Беларусі. Пасля некалькіх месяцаў росту сярэдні заробак беларусаў у красавіку пайшоў уніз. Паводле Белстату, сума ў разлікоўках паменіла прыкладна на 23 рублі у параўнанні з сакавіком. Паводле Белстату намінальны сярэдні красавіцкі заробак склаў каля 2950 рублёў. Для параўнання ў сакавіку было каля 2975 рублёў, у лютым каля 2740 рублёў, а ў студзені каля 2750 рублёў. Што да рэальных наяўных грашовых даходаў беларусаў, то за першыя 3 месяцы года яны выраслі на 7,6% у параўнанні з такімі ж перыядам летась. Рэальныя грашовыя даходы паказваюць, колькі людзі могуць купіць за свае прыбыткі пасля выплаты падаткаў і з папраўкаю на інфляцыю. Трагедыя ў Слонеме. Двухгадовая дзяўчынка выпала з акна 5-го паверху. Як паведамляе следчы камітэт, здарэнне адбылося раніцай 23 траўня. Пакуль маці была на кухні, дзіця забралася на падваконне і выпала з адчыненага вакна. Цяпер дзяўчынка ў лякарні ў цяжкім стане. Паводле маці, раней дзіця ўжо залазіла на падваконне. Таму дарослыя знялі клямкі з вокнаў. Але самое вакно ў дзень трагедыі было адчыненае. Следчы камітэт распачаў праверку абставінаў. Замест пачатку летніх вакацыяў жыццё ў намётах, шахты, шыхты, можа і шахты будуць, ну і акопы. У Беларусі стартуюць вучэбна-палявыя зборы для 10-класнікаў. Сёлета ў іх зрабілі ўдвая даўжэйшымі і фактычна абавязковымі. Інакш могуць не перавесці ў 11 клас. Што яшчэ змянілася, разбіраўся Ян Федаровіч. Шыхтовая падрыхтоўка, харчаванне набліжанае да армейскага, ды жыццё ў намёце на 15 чалавек. Матрас на облачко, соответственно, выделяется полотенце, ну и, соответственно, личные вещи они хранят первой необходимости в тумбочках. З 26 траўня ў Беларусі распачнуцца вучэбна-палявыя зборы для 10-класнікаў. Частка падлеткаў правядзе іх не ў школах, а на базе вайсковых частак. Прапагандысты з СТВ не хаваюць захаплення ад умоваў, у якіх будуць жыць школьнікі. Маўляў, ёсць нават лазня. Вода горячая есть? Конечно, вода горячая есть. Давайте проверим. Так, ну вода действительно теплая, можно не переживать. После завтрака построение, конечно, развод на проведение занятий, обед организован, там немножко мы дадим им после обеда, конечно, отдыха им предоставим. После этого опять занятия и будут проводить с ними воспитательную работу. У праграме збораў тактычная агнявая інжынерная падрыхтоўка. Абяцаюць, што 10-класнікаў навучаць рабіць акопы ды аказваць медычную дапамогу. Магчыма, гэта першая мэта, гэта ўсё ж такі мілітарызацыя грамадства. І гэта ўплыў не толькі на саміх дзяцей, а на і дарослых праз дзяцей, бо гэта таксама нейкі такі вельмі маніпулятыўны падыход праз дзяцей рабіць дарослых залежнымі, да, і адчуваць нейкі жах, што і як будзе далей адбывацца. Гэткія зборы праходзілі і ў мінулыя гады. Сёлета, праўда, ёсць істотныя змены. Іх працягласць павялічылася з 5 да 10 дзён. На дадатак, удзел зрабілі абавязковым для ўсіх, інакш не апусціць у 11 клас. Вызваліць ад збораў могуць толькі праз стан здароўя. Гэта робіцца прымусова,
калі гэта прымусова і няма нейкіх альтэрнатыў, то вялікі шанец, што нехто будзе эмацыйна, псіхалагічна, нейкая шкода будзе некаму нанесена. Дзяўчат у гэты час чакаюць заняткі медычнай падрыхтоўкі. Навучанне будуць праходзіць ва ўстановах адукацыі, ВНУ, медкаледжах і ўстановах аховы здароўя. Ян Федарович, Белсат. Тым часам у Беларусі стартуе акцыя «Увага, дзеці». Да 5 чэрвеня кіроўцы мусяць ездзіць з уключаным блізкім святлом фарам нават у дзень. Так улады спрабуюць зрабіць дзяцей больш заўважнымі на дарогах напярэдадні летніх канікулаў. Акцыю ладзяць акурат у перыяд заканчэння навучальнага года і пачатку школьных канікулаў. Міліцыянты будуць кантраляваць выкананне правілаў дарожнага руху і сітуацыю ў цэлым каля школаў і ў іншых месцах, дзе дарогу пераходзіць шмат дзяцей. Таксама працаўнікі ДАІ правядуць прафілактычныя гутаркі і інтэрактыўныя заняткі ў летніках. Для больш як 58 тысяч беларускіх выпускнікоў пачынаецца гарачая пара экзаменаў і паступленняў. Ужо на наступным тыдні 11-класнікі будуць здаваць цэнтралізаваныя экзамены. Сёлета з новымі правіламі і ўзмоцненым кантролем. Падрабязней Валера Руселік. Сёлета са школою развітваюцца больш за 58 тысяч 11-класнікаў. Між тым на парозе ў дарослае жыццё іх чакаюць 2 цэнтралізаваныя экзамены. Один централизованный экзамен 26 мая – это предмет по выбору. Перечень предметов сохранился тем же, как и в прошлом году, за исключением. Появился учебный предмет «История Беларуси» в контексте всемирной истории. Вместо «Истории Беларуси» и «Всемирной истории» второй централизованный экзамен 29 мая – «Русский язык» или «Белорусский язык» по выбору учащегося. Тыя ж, хто прапусціць цэнтралізаваныя экзамены праз хваробу альбо іншую важкую прычыну, змогуць здаць іх у рэзервовыя даты 20 і 22 чэрвеня. Тых жа, хто атрымае нездавальняльныя ацэнкі, 1 альбо 2, чакае пераздача ў жніўні. У Міністэрстве адукацыі абяцаюць, што ніякіх глобальных зменаў у сёлетняй выпускной кампаніі не будзе, аднак пэўныя новаўвядзенні ўсё-таки ёсць. Самое основное, что в этом году это разрешено детям с заболеваниями, такими как сахарный диабет, пользоваться средствами контроля здоровья. Это мобильные телефоны и иные технические средства, которые позволяют поддерживать состояние здоровья. А пры здачы хіміі ці фізікі дазволяць карыстацца простым аднарадковым калькулятарам. Пры гэтым выносіць з экзаменаў якія-кольвек матэрыялы ад уласна тэстаў да чарнавікоў і асабістых нататак забаронена. Узмоцняць і кантроль за спісваннем. У 144 вызначаных пунктах цэнтралізаванага экзаменавання будзе дзейнічаць прапускны рэжым. А таму спадзявацца выпускнікам лепш усё-таки не на шпаргалкі, а на папярэднюю падрыхтоўку. В первую очередь это короткие повторения и обучение. Не нужно делать долгосрочные какие-то долгие марафоны, не спать ночами, особенно в последнюю ночь, да, перед экзаменом, пытаться загрузить в себя побольше информации маленькими кусочками, с перерывами. Обязательно в порядке должен быть сон и еда. Будуць гэтыя парады карысныя і больш як 100 тысячам дзевяцікласнікаў, якія сёлета таксама здаюць ажно 4 цэнтралізаваныя экзамены – беларускую і расейскую мовы, матэматыку і гісторыю Беларусі. Экзамены для дзевяцікласнікаў пройдуць з 1 па 10 чэрвеня. Валер Руселік, Белсат. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі на старонцы Белсату і ў сацыяльных сетках нашага каналу. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую для спадарства падрыхтавала Юлія Лабанова. Вітаю! У інфармацыйна-публіцыстычнай частцы нашага эфіру працягнем сачыць за візітам Святланы Ціханаўскай ва ўкраіну, які адбываецца на фоне дыпламатычнага супрацьстаяння Кіева і Масквы ды пагрозаў новых расійскіх абстрэлаў. Пра апошнюю інфармацыю распавядзе наш калега Сергей Пеляса, а за аналізам сітуацыі звернемся па экспертную ацэнку да Еўгена Красуліна. Заставайцеся з намі. Так, падзеяў шмат, але яшчэ цяжэй сярод гэтых шматлікіх падзеяў бачыць тыя найважнейшыя, якія нам і сведчаць пра лінію, да чаго ідзе ўвесь наш рэгіён і Беларусь. Зараз даведамся, спадзяюся, ад экспертаў.
Так, студыя Белсад, жывы эфір і сапраўды, як і казала, анансавала Юля, неўзабаве эксперты і спікеры на тэму гістарычнага візіта Святланы Ціханаўскай ва ўкраіну, але таксама заклікаем гаспадарства прыняць удзел у нашым эфіры праз апытанку, бо мы, натуральна, пытаемся там пра гэты візіт. Ці можа візіт Ціханаўскай у Кіев нешта рэальна змяніць? Варыянтаў адказа 4, 2 з іх на так, 2 з іх на не. Бачу ўжо цяпер, што галасы размяркоўваюцца такім чынам, што, па-першае, няма збыт вялікіх чаканняў ад гэтага візіта, ну а па-другое, што сапраўды шмат чаго трэба вырашаць Святлане Ціханаўскай, ну і нам, беларусам, ва ўкраіне. Ну, але тым не менш 37% прагаласавала пра тое, што нешта рэальна можа змяніцца для беларусаў ва ўкраіне, то бок усё ж такі спадзяванні ёсць. Магчыма, сапраўды ёсць пытанні і да вырашэння праблемаў беларусаў, якія пражываюць ва ўкраіне, гэта легалізацыі, банкаўскія рахункі і іншае. Ну і таксама адметна, што Святлана Ціханаўская наведала магілу беларускай добраахвотніцы Марыі Зайцевай, калі яна прыехала. Гэта першы быў пункт ейнага візіту. І ёсць таксама спадзевы, што дачыненні паміж офісам Святланы Ціханаўскай і беларускімі добраахвотнікамі выйдуць на нейкі іншы ўзровень, на ўзровень большага паразумення, узаемасупрацы, магчыма. Не варта этого выключаць таксама. Так, ну і я бачу таксама, што амаль траціна нашай аўдыторыі лічыць, што не, гэты візіт рэальна нічога не зменіць, бо гэта сімвалічны візіт. Я тут згодны і нязгодны, згодны з тым, што гэта можа выглядаць сімвалічным візітам. Канкрэтныя вынікі мы даведаемся заўтра па выніках сустрэчы Святланы Ціханаўскай з Уладзімірам Зеленскім, калі адбудзецца гэтая сустрэча. Але дакладна сімвалічны нават візіт вельмі можа дапамагчы ў павышэнні даверу паміж беларусамі і украінцамі, паміж Беларусю і Украінай, а ў гэтай складанай час эскалацыі вайсковай у нашым рэгіёне надзвычай важная рэч, як давер. Ну і што казаць, што гэта аснова будзе для будучыні народаў Беларусі і Украіне, бо без даверу цяпер, калі мы не пачнем аднаўляць, надзвычай гэта будзе цяжка зрабіць пасля вайны. Ну і так. Уласна, да самой падзеі, да візіту Святланы Ціханаўскай у Кіев, які ўжо называюць гістарычным, кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету цяпер у сталіцы Украіны з іншымі прадстаўнікамі беларускай дэлегацыі, у тым ліку са сваім намеснікам Паўлом Латушкам і кіраўніком апарату АПК Валерам Мацкевічам. Усе падрабязнасці даведаемся ў нашага калегі, намесніка галоўнай рэдактаркі Белсату Сергея Пелясы. Сергея, вітаем цябе. Добрый вечер, коллеги, добрый вечер, дорогие глядачи. Со мною тут побач Денис Кучинский, дорадца Святлана Тихановская по международных справах. Мы находимся с тобой, Денис, на Софийской площади, просто насупроть Министерства замежных справ, где сегодня скончилася размова Святланы Тихановской с твоим делом у тым ліку. Але перед тым, як мы поразмаўляем про то, что адбывалася за гэтымі зачыненымі дверыма, про что размаўлялі, я хотел вот про что сказать. Перед тем, как пройти в министерство, министр замежных справ Украины сустрэў Святлану Тихановскую тут вось на Софийской площади, где находится эта спаленная техника, и он показал ей стену, где уганараваныя загинулые герои, оборонцы Украины. И он адмыслова ее провел в тую частку стены, где находятся портреты белорусских добраахвотнікаў. Яны там затрымаліся. И вось як бы ты оценил той факт, что это не просто звычайны візіт чарговага палітыка, а кіраўніцы АПК беларускай нацыянальнай лідаркі, а таксама ў пэўным сэнсе гэта было сустрэча міністра замежных справаў Украіны, ну, з прадстаўніцай і тых беларусаў, так ці інакш, якія змагаюцца за Украіну. Ведаеце, у Святланы Ціхановскай за гэтых 6 год было каля 300 візітаў. Я удзельнічаў амаль у кожным з іх, і я вось адчуваю кожную хвіліну зараз знаходзішся тут, у краіне свабоды, у краіне годнасці, у Кіеве. Кожную хвіліну адчуваю, што гэты візіт ён такі асаблівы і сапраўды гістарычны. І гэта не перабольшванне. І вось тыя моманты, вось якія ты заўважыў агулам, яны это паказваюць. Да? Момант таго, што ўсё ж такі наш лёс і наша будучыня Украіны і Беларусі настолькі яны ўзаемазвязаныя, настолькі ўзаемасплеценыя, настолькі
настолькі мы блізкія, нават там у момантах размовы, да, калі мы размаўляем па-беларуску, па-украінску і адзін аднаго разумеем, такіх вось прыкладаў няма. І вось это сапраўды візіт сам пачаўся, як вы ведаеце, і гэта не это было зроблена адмыслова з ушанавання памяці Марыі. І Марыя Зайцева, яна сапраўды такі наш супольны герой, які вось паказвае, які кошт ёсць свабоды, змагаючыся і за свабоду Беларусі, і за свабоду, незалежнасць і годнасць Украіны. І таму вось калі сёння адбыўся гэты момант, вось калі міністр Сібіга правёў да той часткі, дзе ушанаваныя загінулыя нашыя добраахвотнікі, нашы героі, гераіні супольныя, гэты момант паказвае сапраўды, наколькі все ж такі гэта баліць і нам, і Украіне, і наколькі все ж такі мы адзін аднаго разумеем, і наколькі важна гэтым візітам таксама адкрыць сапраўды новую такую главу, новую старонку адносінаў, стасункаў і працягваць нам таксама дапамагаць Украіне наколькі можам. Кажу, галоўнае пытанне, якое мы задавалі сабе перад гэтым візітам, это як яшчэ мы можам дапамагчы Украіне. Менавіта тут, менавіта тут, дзе мы знаходзімся, вырашаецца лёс усёй Еўропы, вырашаецца лёс Беларусі, вырашаецца лёс Украіны, Літвы і Польшы. І таму гэта наш абавязак быць тут. Мы прыехалі сюды на Цягнюку за некалькі гадзін до 12 дзень да Арешніка, зараз зноў абвесцілі, што будзе. Мы тут для таго, каб праявіць сваю салідарнасць. І вось тыя людзі, якіх мы тут бачым, якіх мы вось возім, гэта сапраўды героі. Кожны з іх, хто зараз знаходзіцца ва Ўкраіне і змагаецца за сваю краіну, за сваю годнасць, за сваю незалежнасць. І мы тут таксама для таго, каб выказаць эту салідарнасць. І калі не ведаем, што адбудзецца сёння ночы, але таксама мы тут, каб паказаць, што мы разам з Украінай, мы салідарныя з ёй. І якія б там рызыкі не былі, Тихановская прыняла гэта рашэнне, яна прыехала сюды на афіцыйнае запрашэнне. І візіт, ён беспрэцэдэнтны. Я бачу з пункту гледжання прафесійнага, я бачу, як арганізоўваецца візіт, якая ёсць падрыхтоўка, колькі часу людзі праводзяць. То, што міністр Сібіга правёў сёння з Тихановскай, амаль 3 гадзіны, да, і гэта была і дыпламатыя публічная, і прэсавая канферэнцыя, і сустрэча была тэт-а-тэт, пасля сустрэча ў пашыраным фармаце. Все гэтыя элементы у першы дзень візіту, і таксама візіт на Чарнобыльскую АЭС, да, на месца нашай супольнай трагедыі, супольнага болю для Беларусі і для Украіны. Гэта сапраўды паказвае, што тое, што казаў міністр Сібіга і украінскія ўлады, што яны хочуць, калі яны хочуць гаварыць з Беларусю, па афіцыйных каналах камітэта яны гавораць з Тихановскай, гэта не пустыя словы. Сёння я вось убачыў на ўласныя вочы, што гэтыя словы яны сапраўды падкрэсліваюцца вось гэтым прыёмам і гэтай сапраўды такой вось новай старонкай у стасунках. Міністр згадаў это таксама на прэсавай канферэнцыі, што па ўсіх пытаннях будуць працаваць мы па дыпламатычных каналах нашай каманды, мы адкрываем новую старонку супрацы. І я лічу, што гэта сапраўды не перабольшваючы гістарычны візіт у шматлікіх сэнсах. Так, на пачатку прэсавай канферэнцыі кіраўнік украінскай дыпламатыі сказаў, што мы правялі перамовы без перакладчыкаў, кожны размаўляў на сваёй мове. Это фактычна беспрэцэдэнтная справа, калі украінец можна размаўляць з беларусамі, украінцамі, мы адзін аднаго разумеем, але калі міністр гэта падкрэслівае перед десяткамі тэлекамераў і смартфонаў, гэта дарагога варта. Што можна, вось, Денис, што можна прыадхіліць з таго, што адбывалася за зачыненымі дзвярыма? Доўгая размова была, ці ёсць штосьці, што можна распавесці такіх конкретных справаў, вось, пра што менавіта вам, беларускай дэлегацыі, трэба было абавязкова з міністрам Сібігам паразмаўляць? Раскрыю нават маленькі секрет, такі пратакольны. Мы абмяркоўвалі, на якой мове рабіць прэсавую канферэнцыю. І спачатку такая была проста агульная прада, што зробім па-ангельску, будуць і замежныя таксама медыі, мова, якая будзе зразумела всем. Мы сказалі, а чаму не зробім па-беларуску і па-украінску? І вось у выніку зрабілася, мне здаецца, атрымалася цудоўна. І мне здаецца, вось пра тую, я згадывала раней, што на сустрэчы Святланы Тихановскай з прэзідэнтам Зеленскім у Вільні адбылася пэўнага рода хімія. І вось эта хімія, на мой асабісты погляд, яна адбылася ў тым ліку, таму што Тихановская загаварыла па-беларуску, а прэзідэнт Украіны, вядома, гаварыў па-украінску. І таксама на той сустрэчы білатэральнай ніводнага слова не трэба было перакладаць. Таму вось гэтыя рэчы, і гэта, дарэчы, адна з рэчаў, якую мы абмяркоўвалі з міністрам Сібігам зараз на сустрэчы. Гэта мова і культура, гэта таксама наша зброя супраць русіфікацыі, супраць імперыялізму, супраць рускага міра, да, рускага свету. І адна з рэчаў, якую мы абмяркоўвалі, гэта то, як важна ўзмацняць гэта, і ў тым ліку в Украіне з тымі арганізацыямі і з тымі супольнымі праектамі. Пра універсітэты таксама гаварылі, пра студэнтаў, важнасць, каб беларусы ўсё-такі маглі сюды прыязджаць і
і навучацца. Але зразумела, што асноўнай тэмай, канешне, была бяспека, былі нашы добраахвотнікі, наша беларуская дыяспара, арганізацыі, які тут знаходзяцца, і вельмі важна, каб была дапамога для іх. Адну з практычных рэчаў, якую абмяркоўвалі, это стварэнне такой міжведомственнай групы у міністэрстве замежных спраў з іншымі па тым прыкладзе, як это, напрыклад, ёсць у Польшы. Вось. І тут вельмі важна вырашаць гэтыя праблемы, гэтыя пытанні, таму што, зразумела, калі беларускі добраахвотнік ці добраахвотніца змагаюцца за незалежнасць Украіны, яны павінны мець такія ж падставы, такую ж падтрымку, як і іншыя хаўруснікі Украіны. І таму, зразумела, пра гэта гаварылі. Міністр таксама это згадаў пасля у камунікацыі, што ёсць бюракратыя, ёсць пэўныя шарпатасці, і вось мы абмяркоўвалі таксама, каб это вырашыць, у тым ліку вось такі механізм стварэння міжведамственнай групы, і каб адна з рэчаў, якую мы абмяркоўвалі таксама, каб быў ясны, дакладны сігнал ад міністэрства замежных спраў, ад адміністрацыі прэзідэнта Зеленскага, што беларусы сапраўды тыя, якія дэмакратычныя, тыя, якія прасвабодныя, якіх большасць, безумоўна, і ў Беларусі, і в Украіне, і ў Польшы, у Літве, але менавіта тыя, якія знаходзяцца тут, каб ім была аказаная дапамога, і каб яны не сутыкаліся з пэўнымі складанасцямі. Таму это таксама быў адзін з топікаў размовы. Безумоўна, абмяркоўвалі санкцыі. І тут вельмі важна пазіцыя Украіны. Украіна ввела новыя санкцыі супраць Лукашенка, супраць рэжыму. І тут важна, міністр падкрэсліў, што іхняя пазіцыя толькі будзе ўзмацняцца, што ніякіх саступкаў ні ў пытаннях калійных удабрэнняў, ні ў пытаннях там іншых санкцыяў не будзе. Будзе толькі ўзмоцненая пазіцыя. Міністр таксама згадаў на сустрэчы, што ён будзе абмяркоўваць з міністрамі замежных спраў Еўропы на бегучым паседжанні, на бегучай сустрэчы, і што поўнасцю падтрымлівае таксама вось нашу пазіцыю Святланы Ціханаўскай офіса у гэтым пытанні. І таксама немало часу на гэтай размове адышло, і тут дзякуй вялікі, конечно, што быў Павел Латушка, намеснік кіраўніцтва аб'яднанага пераходнага кабінета, пытанне адказнасці. Лукашенко мусіць атрымаць сапраўды гэты ордэн на арышт і за тыя злачынствы, які ён зрабіў супраць беларусаў, і за тыя злачынствы, які ён зрабіў супраць Украіны з дапамогай у вайне. І таксама вось асобна мы сёння абмяркоўвалі ў дэталях пра выкраданне украінскіх дзетак і іхні вываз праз тэрыторыю Беларусі, іхнюю індэкрынацыю і так далее. Таксама тут атрымалі поўную падтрымку ад украінскага боку вось па гэтых пытаннях, па пытаннях адказнасці, па пытаннях санкцый, па пытаннях падтрымкі беларусаў, якія знаходзяцца, і добраахвотнікаў асобна, якія знаходзяцца тут, і па пытаннях, вось это для мяне здаецца, як для дарацы па дыпламатыі, найбольш таксама адзін з важнейшых тых момантаў прызначэнне амбасадара па асаблівых даручэннях і тое, што сказаў міністр, інстытуцыялізацыя адносінаў. Зараз я ўпэўнены, што нашы стасункі пайдуць толькі ўгару, яны будуць вельмі інтэнсіўныя, яны будуць на штодзённым узроўні, таму што сапраўды той узровень, якім была прынятая, і яшчэ будзе другі дзень, таксама убачыце. Святлана Ціханаўская паказвае, што Украіна будзе працаваць з Ціханаўскай, з дэмакратычнымі сіламі, са свабоднымі, волелюбівымі беларусамі, а не з Лукашэнкам. З Лукашэнкам гісторыя закрыта. І паставім тут кропку. Вялікі дзякуй, Денис. Вынікі першага дня візіту Святланы Ціханаўскай дэлегацыі беларускіх дэмакратычных сілаў ва Украіну я абмяркоўваў, падсумоўваў з Денисом Кучынскім, дарадцам Святланы Ціханаўскай па справах, па міжнародных справах і па дыпламатыі. Алесь, Юля. Дзякуй вялікі. Сергей Пелясан, намеснік галоўнай рэдактаркі Белсату, быў на ўпроставай сувязі з Кіевам. Дзякуем за гэтыя падрабязнасці, і, вядома ж, будзем чакаць наступнага дня, заўтра, галоўнага дня сустрэчы з Владзімірам Зеленскім. Сёння ж у Кіеве на запрашэнне міністра замежных справаў Украіны Андрэя Сабігі прадстаўнікі больш як 70 замежных дыпмісіяў наведалі месца апошніх расійскіх удараў па Лук'янаўцы. І вось што заявіў намеснік украінскага МЗС, кіраўнік украінскага МЗС, звяртаючыся да замежных дыпламатаў. Заклікаем міжнародную супольнасць да моцных рэакцыяў на расійскі тэрор. Патрэбныя выразныя сігналы Маскве, што мы аб'яднаныя, што мы будзем цвёрда рэагаваць, што Украіна атрымае дадатковыя пакеты СПА і ракеты, што Украіна абавязкова будзе чальцом еўразвязу. На гэтых месцах удараў мы дакладна бачым, чым адказвае вораг на мір, таму неабходна ўзмацніць ціск на Маскву. А да нашага эфіру далучыўся Евген Красулін, кандыдат гістарычных навук, з якім абмяркуем, власна, візіт Святланы Ціханаўскай ва Украіну. Ды не толькі вітаем вас. Вечер добрый. Дзень добрый.
Вельмі доўга чакалі афіцыйнага візіту Святланы Ціханаўскай у Кіеў, бо да гэтага кантакты з афіцыйным прадстаўніцтвам Украіны былі, можна так сказаць, хаатычныя. Усё ж такі факт таго, што візіт адбыўся, сведчыць пра тое, што Украіна нарэшце прызнала беларускія дэмакратычныя сілы як афіцыйнае прадстаўніцтва Беларусі. Ці пагодзіцеся вы з гэтым? І таксама, які это сігнал дасылаюць афіцыйнаму Менску Лукашэнку? Калі б гаворка ішла, скажем, вось пра аналіз там трэціх краін і іх стасункаў, я б, конечно, зрабіў выснову, што зроблены такі істотны паварот у знешняй палітыцы адной з гэтых краінаў, і што гэты паварот, уласна кажучы, вельмі моцна ўплывае на будучыню, на перспектывы не толькі адносінаў паміж гэтымі краінамі, але ўвогуле на, ну, скажем так, перспектывы рэгіёна і на будучыя міжнародныя канфігурацыі у гэтым рэгіёне. Так што сапраўды тое, што адбываецца, гэта мы сведкі такога лёсавызначальнага кроку. А патлумачце, вот менавіта датычна Беларусі, як гэты візіт, на што ён уплывае, таму што, ну, так, на першае вока, тое, што ляжыць на паверхні, гэта вось у гэтай цяпер напружанай сітуацыі паміж афіцыйным Кіевам і афіцыйным Менскам і Лукашэнкам, так, з пагрозамі, ну, вось гэты візіт, это такі правакацыя такая, так, ну, правакатыўны, прынамсі, выглядае, датычна той жа Беларусі, так, і нават Расіі сёння Захарова так жорстка выказалася. То бок, як вось такой правакатыўнае дзеянне з боку Кіева можа пазітыўна паўплываць на Беларусь у будучыні? Ну, вось тут у нас розныя з вами метадалагічныя падыходы. Вы бачыце дэмакратычныя сілы і кіраўніцтва дэмакратычных сілаў Беларусі як, ну, такую пешку, расходны матэрыял у гульнях паміж Кіевам і Менскам. Я вось, ну, уласна кажучы, дэшыфруючы тое, што я казаў вышэй, што гэта лёсавызначальны крок, скажу, што Кіеў пераключыўся з суб'ектнасці рэжыму Лукашэнкі у пляне прадстаўлення Беларусі на суб'ектнасць Святланы Ціханаўскай у пляне прадстаўлення Беларусі. Вось доўгі час не маглі сапраўды, скажем так, састыкаваць свае, ну, не ведаю, там, свае расклады Ціханаўская і Зеленскія, чаму яны не маглі сустрэцца. Вось планавалася ж яшчэ у сакавіку, правда, так планавалася даволі умоўна, што 25-го, так, усе чакалі на дзень волі, што Святлана Ціханаўская наведае Кіеў. Не атрымалася тады чыста вось з-за таго, што не стыкаваліся гэтыя самыя расклады. Ось, но гэта ўжо было ў кантэксце гэтага павароту. Да гэтага ўсё ж такі Кіеў, ну, было бачна, што ён усё ж такі вагаўся. Чый бок тут прыняць у пляне перспектыўнасці беларускага кірунку. Но калі ўжо быў прыняты гэты вось, зроблены гэты выбар у пачатку весны, там, канец зімы, пачатак весны, усё Кіеў тут прытрымліваецца гэта. Як толькі атрымалася, ну, улагодзіць гэтыя вось раскладныя праблемы, каб два лідары маглі сустрэцца, каб у іх быў час, вось гэтая сустрэча адбылася. І тут зноўку вельмі характэрная рэакцыя і Менску, і Масквы, афіцыйных маю на ўвазе. Бо Лукашенко ўсе ж заўважылі, як ён тут же закрычаў: ой-ой-ой, не, давайте я приеду. Вось не трэба Ціханаўску, я, Тартілачка, я павінна прыехаць. І гэта такі нежартоўны, вось гэта знак, так што для Лукашэнкі гэта каласальны удар па ягоным, ну, нават не толькі іміджы, але ўвогуле па перспектывах Лукашэнкі, бо ён бачыць, што яго выкідваюць яшчэ з адной абоймы, дзе ён, ну, ён так спадзяваўся, што ён у ёй прапісаны, што Украіна зноўку нікуды не падзенецца ад яго, вось выкарыстоўваць яго і як, скажем, пасярэдніка на міжнароднай арэне, прыгадаем вось гэты ўсе Менск-1, Менск-2 і так далей, але і як, скажем, бізнес-партнер, там, які пастаўляе, можа, не ў адкрытую, а ўціхую там некаторыя стратэгічныя, вельмі істотныя для Украіны тавары. І, дарэчы, тут яшчэ адзін момантик, гэта ж перспектыва транзіту калія, бо калі вось усплылі гэтыя угаворы амерыканцаў, адрасаваныя да еўрапейцаў, што здымайце санкцыі, дазваляеце транзіт,
Усплылі версіі, што гэта можна зрабіць праз Украіну. Но цяпер гэта будзе супер праблематычна зрабіць. І сур'ёзнасць вось гэтага кроку, калі мы кажам з боку Кіева да беларускіх дэмакратычных сілаў, таксама праяўляецца ў рэакцыі і расейцаў, і гэта ж заўважам не толькі Захарова нервова так адрэагавала, гэта ж і заявы, пагрозы, якія прагучалі вось у апошнія гадзіны у адрас кіеўлянаў, што будуць нанесены ўдары, па военных, вайсковай прамысловасці аб'ектах, і будуць наносіцца ўдары па цэнтрах прыняцця рашэнняў. Таму ўсіх замежнікаў просяць пакінуць Кіеў. Вось падавалася, толькі нанеслі масіраваны ўдар у гэтую ноч, і тут жа яны гатовы, прынамсі на словах, яны гатовы наносіць новы ўдар. Не ў апошнюю чаргу, я думаю, ледзь не ў першую чаргу, праз тое, што ў Кіеве знаходзіцца Святлана Ціханаўская. Гэта зноўку прывітанне тым, хто кажа, што ўсё пра яе ўсё забылі. Я хотела толькі паспрачацца з вами, аспрэчыць вашу думку пра то, што мы лічым дэлегацыю дэмакратычных сілаў пешкай ва ўсіх гэтых зараз дамоўленасцях і падзеях. Абсалютна не так, можа гэта так пачулі з пытанняў, але таксама абсалютна слушна вы звярнулі ўвагу на рэакцыю Крэмля і Марыі Захаравай. А што такім чынам дамагаецца Крэмль і ўвогуле так звяртаюцца да дыпламатаў, абяцаюць заяву і нешта патлумачыць дыпламатычнаму корпусу, і адметна, што вось Сібіга таксама больш чым 70 дыпламатаў сабраў у гэты ж дзень, вельмі такі моцны жэст, каб паказаць вынікі удараў па Лук'янаўцы. Дзеля чаго яны гэта заяўляюць? Памятаем жа фільм той самы Мірган. На што разлічваюць, магчыма? Што з гэтага будзе? Крычаць, не трэба, мы хорошыя. Гэта паказвае, што сапраўды для Лукашэнцы была адведзена істотная роля ва ўсёй гісторыі гэтай. Яго, яшчэ раз паўтаруся, усур'ёз, відаць, разлічвалі як такога медыятара, і недарэмна ўвесь час крычалі, што вось самы лепшы перагаворнік, хай ён і будзе пасярэднікам паміж ваюючымі бакамі, Европай, з Пуціным і Амерыкай. І вось гэтыя ўсе наратывы, якія прасоўвалі ў Еўропе некаторыя групы беларусаў, што прыміце санкцыі, размаўляйце, не злуйце, і ўсё будзе добра. Ён там разведзе рукамі ўсе гэтыя праблемы вашы. А тут бачна, што не на ім паставілі крыж, і цяпер ідзе проста гістарычная рэакцыя дзеля таго, каб неяк можа, давай яшчэ ёсць шанец перадумаць. Давай ўсё ж таки ты пагоніш Пуціна Ціханаўскую ад сябе пад выглядам небяспекі, і мы зноў будзем там недзе пад дываном нейкія свае шашні разводзіць. Но тут, ведаеце, нават не знашусь памыліцца, хутчэй за ўсё гэтага не будзе. І хутчэй за ўсё паварот Кіева да дэмакратычных сілаў Беларусі мае такі стратэгічны характар. Спадар Яўген, я хацеў бы яшчэ тады дабіць толькі гэтае пытанне, звязанае з калінай гэтай угодай, так, і яе перспектываў у цяперашняй гэтай канфігурацыі, якую вы акрэслілі, бо так, Кіеў, як вы кажаце, так, абдарыў суб'ектнасцю дэмакратычнай сілы Святлану Ціханаўскую, але таксама абдарыў суб'ектнасцю Лукашэнку Дональд Трамп, так, сваімі дзеяннямі і дыалогам, который цяпер ёсць, няма, мы не ведаем. Джон Кол так і не з'явіўся на анансаваны раней візіт, можа будзе пазней, пабачым. Але ці гэты, пакуль можа не альянс, але гэтае партнёрства паміж дэмакратычнымі сіламі Беларусі і Кіевам, і Дзеніс Кучынскі казаў, што яны дамовіліся пра супольную пазіцыю Кіева сілаў Польшчы і Літвы ў справе санкцыяў і угнаенняў калійных. На вашу думку, наколькі дасягальна такая супольная пазіцыя, улічваючы рычагі ўплыву і ціску ЗША на Польшчу і Літвы, бо тады гэта ставіць пад пагрозу, як вы кажаце, крыж, так, на ўсёй гэтай калійнай угоды. І ці ёсць альтэрнатыва гэтай угоды, каб Беларусь выводзіць з ізаляцыі? Я б казаў, што такая угода была б вельмі пажаданай.
І зноўку заявы з Кіева, якія гучаць, яны робяць яе не толькі пажаданай, але і вельмі імавернай. Не будзем казаць, што верагоднай, но імавернай з высокай ступенню. Бо у любы момант можа, як вы разумееце, любое адбыцца, ўсё ж такі сапраўды ідзе вайна, летаюць ракеты, вось, і адбыцца можа сапраўды ўсё. Ну, пакуль, канечне, з калійнымі ўгнаеннямі у беларускага рэжыму так атрымліваецца, наверное, не вельмі добра. Тое, што кол адсутнічае ў Менску, гэта ж не адзін момант. Недавно, памятаем, працягнулі яшчэ на год санкцыі амерыканцы супраць рэжыму Лукашэнкі, што таксама, вось мы ўсё чытаем там сігналы з боку рэжыму, а вось вам сігнал у адрас рэжыму. Не, вы штосьці не дацягваеце да нашага ўзроўню даверу. Ды калі паглядзець на цяперашнюю адміністрацыю Белага дому, мы бачым, яна можа захапіцца, а потом вельмі астыць да нейкага праекту, калі гэты праект не прыносіць такіх імгненных дывідэнтаў, якія былі б адчувальнымі для гэтай самай адміністрацыі. Так што, хто яго ведае, усе былі упэўненымі, безумоўна, што візіт Кола будзе. Можа, ён яшчэ і будзе, і што будзе вызвалена яшчэ адна партыя палітвязняў. Гэта зноўку зусім не канец рэпрэсіяў, гэта толькі парадавацца за гэтых людзей, якія выйшлі на свабоду. Но цяпер вось у сувязі з тым, што і Кол адсутнічае, і санкцыі працягнуты, тут таксама могуць быць варыянты, чым гэта ўсё скончыцца і што мы пабачым у бліжэйшы час. Таксама важная падзея адбылася ўчора. Прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон патэлефанаваў да Лукашэнкі, і як вы ацэньваеце гэты тэлефонны званок? Бо з аднаго боку так была інфармацыя ад украінскага бока пра тое, што Лукашэнка або з тэрыторыі Беларусі плануецца новы наступ у верасні, і нават апісаныя сцэнары, і тут можа быць нейкая занепакоенасць Францыі і спроба паўплываць на сітуацыю, папярэдзіць. Але з іншага боку, можа, Эммануэль Макрон, адчуваючы ўсё ж такі, што Злучаныя Штаты Амерыкі даюць заднюю, паспрабаваў взяць пад кантроль сітуацыю ў Менску ў свае рукі на выпадак будучых перамоваў ці ў нейкім іншым выпадку? Ну, танальнасць размовы, наколькі вядома пра яйную танальнасць, яна не сведчыць, што там прамацванне глебы для нейкіх перамоваў. Гэта, ну, па-першае, некаторыя ўспрынялі гэта там вось якраз гэтая ружовая мара рэжыму, і не толькі менскага, але і маскоўскага, што Лукашенко будзе абраным у якасці пасярэдніка. Пра гэта гаворка, безумоўна, не ішла. Больш за тое, наколькі я ведаю, дэмакратычныя сілы Беларусі былі ў курсе перад званком, што гэты званок адбудзецца, то бок гэта не там размовы за спінамі ў дэмакратычных сілаў. І гэта, хутчэй за ўсё, быў такі пагрозлівы оклік з Парыжу, што калі Лукашенко толькі паспрабуе рэалізаваць свае пагрозы, а мы ж зноўку памятаем, што ён апошнімі тыднямі, днямі увесь час кажа пра вайну, непазбежнасць вайны, і ягоныя прапагандысты таксама пра гэта кажуць, і ўвогуле ядравыя вучэнні на тэрыторыі Беларусі. І зразумела, што на гэта трэба было рэагаваць, бо гэта вельмі небяспечная сітуацыя складаецца для Еўропы. І Еўропа вуснамі Макрона папярэдзіла рэжым, што калі толькі адбудзецца штосьці, што гучыць у пагрозах, спроба рэалізацыі гэтых пагрозаў, власна кажучы, у першую чаргу кепскасць гэтага рашэння зразумее спадар Лукашенко. Магчыма, гэта ўжо зноўку мае дадумкі, можа фантазія, можа Макрон папярэдзіў, каб у Кіеве ніякіх нечаканасцяў не было на шляху Святланы Ціхановскай. Спадар Яўген, так. Спадар Яўген, але ці гэта, то бок вы все-таки лічыце, гэта было такое папярэджанне і такая, аднабаковая, скажем, камунікацыя з боку еўразвязу, а не спроба уласны трэк, як кажуць цяпер, перамоўны стварыць з Менскам, так, асабліва вось пры этой сітуацыі зацішша на амерыканскім трэку. І ці наогул, ці Еўропа будзе гэта рабіць?
улічваючы вось гэты статус Ціханаўскай, который павысіўся так у рэгіёне ў кантэксце сённяшняга візіта. Гэта і ёсць, хутчэй за ўсё, трэк еўрапейскі, што мы цвёрда стаім на сваіх пазіцыях. Ніякіх перамоў, ніякага зняцця санкцыяў без відавочнай перамены з боку рэжыму. Гэта спыненне рэпрэсіяў, гэта вызваленне ўсіх палітвязняў, гэта, зноўку, гэта свабодныя справядлівыя выбары, бо без гэтага папярэднія два пункты сэнсу не маюць. Так што тут, власна кажучы, Еўропа так прадэманстравала свой трэк, можна і так казаць, што ніякіх паслабленняў рэжыму Лукашэнкі, ніякіх шчылінаў для магчымасці выслізнуць, атрымаць магчымасць працягваць вайну, весці кантрабасам там у Расію дэталі для тых жа арэшнікаў Х-101 і так далей. Карацей кажучы, вось я думаю, што рэжым быў папярэджаны праз гэты самы еўрапейскі трэк. На вашу думку, вяртаючыся да візіту Святланы Ціханаўскай у Кіеў, якія наступныя крокі ва ўзаемадзеянні з афіцыйным Кіевам могуць быць з дэмакратычнымі сіламі Беларусі, і ці гэта падымець пытанне Беларусі на больш высокі ўзровень у еўразвязе, бо ёсць пэўная стомленасць у еўрапейцаў таксама ад беларускага пытання, менш увагі надаюць яму. Наконт менш увагі я б тут, можа, таксама не пагадзіўся. На больш высокі ўзровень, прадстаўніцтва Беларусі, канечне, дэмакратычнай Беларусі на высокім узроўні. Іншая справа, што гэта ўзмацніць. Вось тут не пытанне. Узмацніць пазіцыі дэмакратычнай Беларусі на міжнароднай арэне. І гэта, безумоўна, вельмі добра для ўсіх нас. Што тычыцца перспектываў, тут, канешне, цяжка казаць пра далёкія перспектывы, хоць, канешне, хочацца вось. Проста так маячыць ужо, не скажу, што цень, хутчэй светлы вобраз балта-чарнаморскага поясу, пра які так доўга і упарта ўсе кажуць, асабліва апошнія гады. А першыя крокі, гэта натуральна, гэта афіцыйнае адкрыццё місіі дэмакратычных сілаў Беларусі ў Кіеве, што структуруе будучыя зносіны дэмакратычных сілаў і Украіны. І гэта, канечне, я чакаю, прынамсі, што будзе прызначаны спецпасланнік. Гэта ёсць амбасадар па асаблівых даручэннях. Гэта тую пасаду, якую зараз займае Ярослаў Чарнагор. Вельмі добры чалавек, вельмі так у беларускай тэме. Калі гэта будзе, можа, Ярослаў сам будзе прызначаны на гэтую пасаду спецпасланніка, гэта будзе, безумоўна, больш высокі ўзровень зносінаў паміж дэмакратычнымі сіламі. Безумоўна, спадару Евгений, мы таксама вельмі чакаем гэтага кроку і спадзяёмся, што такая асоба па пытаннях узаемадзеяння з Беларусі з'явіцца ва ўкраіне. Дзякуем вам за ваш каментарый. Евген Красулін, кандыдат гістарычных навук, быў госцем нашага эфіру. А цяпер пра жыццё рэгіёна ў нашай сталай рубрыцы, якую мы рыхтуем разам з рэдакцыяй БГ Медыа. Пачнём з крыку душы, які беларуска апублікавала ў трэц праз аліменты. Аўтарка допісу піша, што яшчэ некалькі гадоў таму беспрацоўным бацькам гэтае грашовае ўтрыманне налічвалі, зыходзячы з сярэдняга заробку па краіне. Але пасля змянення ў заканадаўстве выплаты пачалі прывязваць да 50% бюджэту пражытковага мінімуму. Таму, калі ў 2019, напрыклад, на аліменты налічвалі прыкладна 1000 рублёў, то на сёння усяго каля 254 рублёў. Маё дзіця раптам пачало менш есці, апранацца, хадзіць на гурткі і экскурсіі, хварэць, эмацыйна адзначае аўтарка публікацыі. Допіс беларускі хутка ператварыўся ў калектыўную споведь жанчын, якія гадамі выхоўваюць дзяцей практычна без удзелу былых партнёраў. Многія ў каментарах абураліся не толькі маленькімі сумамі, але і тым, што дзяржава, на іхную думку, практычна не кантралюе схаваныя даходы.
Татачкі жывуць сваё найлепшае жыццё, а рычагоў ціску на дармаедаў і тых, хто атрымлівае зарплату ў канверце, няма, напісала адна з удзельніц абмеркавання. Некаторыя ж адзначылі, што ў Беларусі шмат хто самі зарабляюць менш за 1000 рублёў, асабліва ў рэгіёнах, таму, маўляў, патрабаваць ад бацькі па 1000 рублёў аліментаў нерэалістычна. Оля, цікава, ці паменяла ў сувязі з гэтымі зменамі асуджаных за нясплату аліментаў, а такіх было вельмі багата ў Беларусі людзей. Ну і пасля таго, як 20 траўня ў рубрыцы «Жыццё рэгіёнаў» мы апавядалі пра даламітавы пыл, на які наракаюць жыхары Віцебску, на скаргі адрэагавала і дзяржаўная газета «Віцебшчы». «Відзьбічы», так, называецца газета. Яна распавяла, як на прадпрыемстве «Даламіт» развязваюць праблему з выкідамі. У тэксце сцвярджаецца, што там датэрмінова запусцілі новую сістэму ачышчэння паветра на першай тэхналагічнай лініі ў 7-м цэху. Гэтак, паводле галоўнага тэхнолага «Даламіту», новая сістэма аспірацыі складаецца з 4 мультыцыклонных пылаўлоўнікаў расійскай вытворчасці. Яны нібыта дазваляюць улоўліваць нават дробны пыл, які прапускаюць звычайныя сістэмы. Пасля гэтага паветра праходзіць дадатковае ачышчэнне ў электрафільтрах. На гэтым мадэрнізацыя прадпрыемства не спыняецца, прынамсі паводле выдання, і ў набліжэйшы час такую ж сістэму ачысткі абяцаюць паставіць на 9-й тэхналагічнай лініі. Акрамя таго, газета «Відзьбіч» паведаміла пра будаванне новай 3-й лініі, што заменіць 2 старыя. На ёй паставяць сучасныя фільтры, дзякуючы якім выкіды мусяць паменшыцца ў 2,5 разу. То бок яны былі гэтыя выкіды, а адмаўлялі. На прадпрыемстве заўпэўніваюць, што гэта дазволіць зрабіць паветра значна чысцейшым, чым таго вымагаюць нават самыя жорсткія нарматывы. І перанясемся ў Полацк. Тамтэйшая жыхарка апублікавала агляд на кантактны заапарк, што працуе ў будынку крамы «Дабрацэн» на вуліцы Шанягіна. У роліку дзяўчына паказвае жывёлінаў, апавядае пра цэны і запэўнівае, што гэта выдатнае баўленне часу для ўсёй сям'і. Аднак замест захаплення атрымала іншую рэакцыю. Відэа выклікала ў соцсетках хвалю крытыкі. Людзі звярнулі ўвагу не на мілых звяркоў, а на ўмовы, у якіх яны ўтрымліваюцца. На відэа можна заўважыць, што клеткі з жывёлінамі стаяць проста на кафлі. Прасторы ў звяроў мала, а інтэр'ер многія параўналі не з заапаркам, а са складам або з падсобным памяшканнем. Некаторыя беларусы проста назвалі тое, што адбываецца жорсткім абыходжаннем жывёлы. Людзі напісалі, што памяшканне выглядае пустым і халодным, ды і на першы погляд нагадвае турму. Ну што ж, спадарства... Адпрацавалі мы гэты эфір, гістарычны эфір. Дзякуем, што былі з намі, і дзякуем за вашы каментары, увагу і таксама падабайкі. Памятайце, аднак, пра власную бяспеку. Ну, а заўтра вернемся, і вернемся з працягам гэтай жа самай тэмы гістарычнага візіту Святланы Ціханаўскай ва ўкраіну. Заўтра сустрэча з Уладзімірам Зеленскім. Пабачым, што прынясе наступны дзень і ноч у Кіеве, бо мы ведаем, што спадарня Захарова анансавала расійскія абстрэлы гэтага горада. Для вас працавалі Юлія Лабанова і Олег Залевскі. Всім добрага вечара. Пакуль.